Прывітанне, сябры! Запрашаю вас у свою родную вёску Пагост Жыткавіцкага района Гомельскай вобласці. Чым яна цікавая, спытаеце вы? Што тут захаваўся прыгожы народны абрад юраўскі карагод, які ўвайшоў у спіс нематэрыяльнай культурнай спадчыны ЮНЕСКА. Вядома яна цудадзейным крыжом, які, па легендзе, прыплыў супраць плыні па Прыпяці ў год хрышчэння Кіеўскай Русі. А зусім нядаўна я адкрыла для сябе трагічную старонку з гісторыі маёй вёскі і хачу вам расказаць пра яе. Перад вайной у Пагосці было 198 хат, пражывала 905 чалавек. 22 жніўня 1941 года у вёску ўварваліся фашысты. Спалілі 163 хаты, забілі 69 чалавек, сярод якіх былі немаўляты. 14 чалавек расстралялі і спалілі ў будынку калгаснага дзіцячага сада. Гэтыя жудасныя падзеі адбыліся менавіта. Цудам удалося выжыць 5гадовую Устінцу. Что такое, дитятко? Бабулечка, там мамка лежит, яна не устае. И братик там, он не плаче уже. Бабулечка, мне Ты страшно. ж моя ж дитятко здоровенькая. Ах, люди ж добрые, да шо ж это робится? Людечки, людечки, боже, боже. Девочка, пусть биты. У гэты дзень Ільіня Устіння Дмітрыўна страціла маці, бацьку, 2гадовага брата, сястрычку-немаўлятка і 84гадовую бабулю. Мне что-то потекло, З матері з дитяті кров потекла. А хлопчик откотився метров 3 і кричить. Памяць пра зверствы фашыстаў і мужнасць нашых людзей жыве і будзе жыць. Доказ таму мемарыял, які створаны па ініцыятыве і пры непасрэдным удзеле жыхароў вёскі. На адной пліце імёны мірных жыхароў, забітых ворагам. На другой тыя, хто загінуў на франтах і ў партызанскіх атрадах. Прыходзяць сюды жыхары вёскі і госці ў дні жалобы і радасці, бо гэта святое для нас месца. Пакуль мы жывыя, будзем памятаць. Пакуль мы памятаем, будзем жыць.